Добрая раніца. Ужо пачалося, зараз толькі перахопім. YouTube, одну хвіліначку літаральна. Там павінна з'явіцца трансляцыя, бо на Твічы ёсць. Усё, выдат. Віншую ўсіх з наступіўшым, з прыйшоўшым Новым годам. 8.26. Як заўсёды лёгка. Ніхто яго, скажем так, не клікаў, але ён сам прыйшоў. Вітанышкі, Алсевіч, вітанышкі. Бачыўся адразу, кажу, бачу ўсе твои відосы, якія ты павыпускаў. Так што нічога не мінула паўз мяне. Давайте узгадаем, што ў нас тут адбываецца. Мы, я памятаю сабе, там кашу варылі, ўсё елі. Да рэчы, выдатны стрым атрымаўся, адзін з найлепшых у мінулым годзе. Я ўпэўнены ў гэтым. Так гэта можна і перапрацаваць насамрэч. Так, тут усё няблага выглядае. Антыбіётыкі мы з сабой цягаем, не ведаю на што толькі, але хай будуць. Так, у нас ще крыху трэба пацярпець. Раніца, камат, з Новым годам цябе. А ў гэтай гульні ёсць малочныя напоі? Не, няма. Тут няма каго даіць, ведаеш? На такім далёкім паўночным краі тут ніхто не жыве, тым больш, што паглядзі. Паглядзі звонку, дзе тут выпасаць жывёлу. Толькі паглядзі на гэтае. Што яны будуць есці? Гэтыя жывёлы. Толькі ласіху, мабыць, нейкую. Ежу і напою сюды прывезлі. Ой, это было даўно. Ты што? Это ўжо было вельмі даўно, няправдуюся, забыліся на гэтае. Тым больш, што злучэнне з вялікаю зямлёю было толькі падчас добрага надвор'я. Вось, а катаклізм здарыўся, лічу, ўжо даўно. Так, давайте по парадку. Што мы будзем рабіць? Я ішоў з аэрадрому. Нам трэба будзе адрамантаваць усё. Глядзі, што у нас і стрэлы ёсць, і гэтыя ёсць. І мы ідзем на разбурную чыгунку. Каб зрабіць сабе... як я божухна. Не валізу. Каб цягаць нам з сабой шмат мяса. Нам трэба будзе ўпаляваць мядзведзяў перш-найперш у гэтай разбурнай чыгунцы. Прыгатаваць яго. Так, хаця б мінімум 20 кілаграмаў. Так, зараз працую над відным пра айсберг. Я так і зразумею, што гэты айсберг фарчан. Змрочныя трэды фарчану. Так, о, глядзіце, у нас яшчэ ў кішэні ёсць кавалачак. А ну давай. Акурат мы голодныя. Так, усё, нам трэба карацей паціху начаваць тут і пераходзіць у чыгунку разбурную. Один, лягаем. Вось, там мы кроху зачэпімся, каб сабе прыгатаваць як мага больш ежы. Што прыстаскі падчас, зразумела. Нам трэба зрабіць валоку, вось яна, як завецца. Узгадаю. Нам трэба валока, каб спакойна сабе перайсці з вялікай колькасцю ежы на лакацыю, якая завецца... Ой, халера, як яна завецца? Забруджаная зона, во. У забруджаную зону. Як мы там пачуваемся? Крыху перагружаныя, але ж гэта ўжо дробязі, правда? Хвароб няма. Ой, як прыемна, што хвароб няма. Так. Карацей, паходнік. Гэта было б выдатна, калі б можна было паходнік у рукі ўзяць. Але я мяркую, што наўрад ці гэта нам дазволіць зрабіць. Так, пакуль што так. Як мы пачуваемся? Мінус 21, боже ж мой. Звонку мінус 52. Бачыце, вось гэта? Шмарэць. З глузду з'ехаць. Так, нейкая надвор'е зменіцца ў нас. Ось яны тут, я чую.
Курпікі ёсць. Мы хаця б аднаго сабе упалюем. Дзе гэтыя куры? А, во. Людзі на Алясцы так, напэўна, жывуць. Гэтая выспа, гэты востраў, ён яшчэ далей ад Алясцы. Гэта канадская выспа. Так, запытайся, напэўна, а навошта я яго зараз сабе здабыў? А вот раз будзе вельмі просты. Зараз мы сабе наскубаем пер'яў. Не дзеля таго, што яны нам патрэбныя, а проста пра запас. А пад гэты час мы пачакаем, пакуль у нас альбо надвор'е будзе, альбо не будзе. Галоўнае, што стане крэшачку цяплей. Так, неяк так я сабе уяўляю надвор'е за вакном, таму і не выходжу. Та ну, ты што, якамат, выдатнае надвор'е. Просто шыкоўнае надвор'е зараз на вуліцы, не ведаю, як у вас, дзе ты там жывеш. У мяне дык проста цудоўна. Што яшчэ жадаць сабе на Новы год? Так, гэта мы пакінем тут. Я ведаю, што да Канады у Канадзе вельмі прыгожая асяроддзе, так, прырода. Так, ось кавалачак мяса пакінулі. Давай скубаць нашу птушачку. Так, я там не бачыў... Ой, нешта мне не падабаецца гэты ось колер. І всё. 5. Колер не падабаецца вось гэты. Але пры гэтым усім ён выдатны. То можам ісці, калі нам не задзьмуе паходнік толькі. Так, гульня бясплатна ў Steam. Так, асноўная версія ейная бясплатная, калі толькі ты захочаш прайсці пагуляць у выжывач альбо пятую частку гісторыі паглядзець, то тады трэба будзе заплаціць. А так пачаць можаш бясплатна абсалютна. Ну, бляха, праз вецер троху халадно. Як мы пачуваемся? Мінус 21. Дам. Ось нібы добрае надвор'е ж, але ж ветер. Але ж ветер, так. Давай яшчэ раз паспрабуем. Задзьмуем, хіба што. Так, у мяне проста з'явілася ідэя добрая гайд зрабіць, як паставіць пераклад. Там жа ж ввогуле нічога не трэба рабіць, маецца у сэнсе. Бо ў Steam ты толькі павінен націснуць на падпісацца і ўсё, яно само падцягне ўсё. А 17 хвілін.
Так, трэба скінуць вады, бо здох алергіі тут. $2.95. Так, ну мы ў такі вецер ціхава ці пойдзем. Ну, напэўна, пойдзем, а што яшчэ нам рабіць тут, правда? Зараз мы гарбаткі сабе бахнем, ось гэтае мяска з'ямо, ды і пойдзем сабе на чыгунку. Там больш, мабыць, там і вецер сціх ужо, правда? Но, не дзьмуем. Так, учора МНС даслаў СМС, што сёння будзе моцны вецер. Мне не было такога, у мяне ўсё спакойна. Карацей, у мяне, давай так, на навагодную ноч было мінус 15, у некаторых мясцінах мінус 20, у людзей нават шампанскае змерзла у гэтых, у шклянках, ці як яны там у келіхах, які яны вынеслі на двор, каб пазапускаць феерверкі, разумееш, за пару секунд. Так, колькі у нас тут? 11 хвілінак, мы размяшчаем нейкую гарбатку, давай. Ага, ну давай рэйшу, хай з табой. На тебе палку гэту. То бок, увогуле ноч была вельмі цудоўная. Я не ведаю, што яшчэ патрэбна ў гэтым жыцці, каб Новы год быў лепш за гэты, які быў. А калі бегчы у гульні не так мерзнеш, то і самае абсалютна ўсё. Бег у гульні, ён што робіць добра. Вядома, ты хутчэй перамяшчаешся. Што... Які негатыўны эфект, каб балансаваць гэта ўсё. Першае, гэта падвышаная стомленасць. Лёха, вітанашкі, табе таксама футра. Ты стамляешься. Так, то бок у цябе стомленасць расце, адпаведна, ты хутчэй будзеш хацець спаць. Па-другое, ты можаш сабе звярнуць нагу, калі ты бяжыш па нейкай невыгоднай плашчыні тыпу схіл. Ну, там, памятаеш, мабыць, справа ўнізе будзе такі чырвоны схіл намаляваны. Так, што яшчэ можа быць? Дай узгадаю. Ты ўсё. Толькі 2 негатыўных эфекта. То бок, бегаць вельмі бяспечна, вельмі зручна. Многія, я ведаю, што многія гульцы ў The Long Dark, яны спецыяльна не носяць футра мядзвежае, каб не абмяжоўваць свае вось гэтыя магчымасці пабегу. Вось, і такім чынам яны перамяшчаюцца даволі хутка падчас гульні. О, не танкі, ўжо добра. Лёха, ну. Капцы, просто 2 дні запар пагуляеш у танкі, ўжо гуляеш толькі ў танкі. У мяне вельмі вялікі пул гульняў, я не ўмею гуляць у адную гульню пастаянна. У мяне гэта не атрымліваецца. Я вельмі хутка стамляюся ад адной гульні. Мне трэба іх мяняць пастаянна. У мяне заўсёды ў пуле, а як найменей 4 гульні, якія я гуляю пастаянна. Ці то ў першую, ці то ў другую, ці то ў трэцюю, гэтак далей. А танкі на заўсёды. Танкі заўсёды былі і будуць у пуле. І, дарэчы, апошнія 2 стрымы па танках мне зайшлі вельмі добра, у сэнсе таго, што я адпачыў. Не, ну давай не будзем мяняць на дворе, ну так добра было, ну. Бля. Халера. Ну глядзі, як цёпла, як выдатна ўсё, ну. Ідзем, хутка дойдзем да гэтай разбуранай чыгункі. Цішэйшы. Там зачэпімся, закрэпімся, будзем паляваць на мядзведзя, магчыма, лася. Ну цудоўна ж будзе. Какой халеры нам змена на дворе?
Як адсвяткавалі, хлопцы? Распавядзіце, як у вас прайшоў Новы год? Як сустрэлі, як правялі? Усіх павіншаваць паспелі ўжо? Сваякоў, сяброў і гэтак далей. У мяне, дарэчы, нават учора неяк прадуктыўна выйшло ўсё. Я... Ой. Ай, зараз шмагно. Але ж засярвела ў носе, зараз аж мурэць. Я учора нават і прыбраўся ў хаце. Пасля гэтага верхалу навагоднага. Нават папрацаваць паспеў крышачку, літаральна. І ведзьмара перакласці паспеў крышачку. Штосьці учора я там псіхануў, можна сказаць. Вырвай вітанкі. Пачалося сунемся ў ебеня вітанкі. Не, мы на разборную чыгунку зараз ідзе. Усё як планавалі на мінулым стрыме, усё ідзе па плане. О, прапыласосіўся таксама. Глядзі, ёкамат. Віншую. Сябра па розуму. Я таксама 1 числа пыласосіўся. У спортзалю зганяў. Вітаначкі, ох, шыкоўна. О, чалавек, бляха, паглядзіце. Вось гэта распарадак. Прачнуўся, пацягнуўся, у мацоўню схадзіў. Што табе яшчэ трэба, чалавеча, у гэтым жыцці? Ну добра, паесці абавязкова. Ласося з'еў ужо, праўда ж? Вот толькі вочы гэта расплюшчыў, і што? І то ад таго, што дзед стрым вядзе, нішто сабе. Гэта што, у мяне такі танізуючы эфект на цябе? Мае стрымы маюць. Так, дарэчы, інфармую, што па ведзьмары з 17 000 строк 3600 ужо прайшлі маё рэдагаванне. Засталося хуйня 14 000. Як толькі скончу, адразу выкладу. Што? У нас тут ваўкі? Давай хутчэй. Я-то лічу, што ваўкоў тут няма. Ось, карацей, так што калі... Слухай, можа ты пайдзеш куды падалей? Гаў-гаў. Цікава, чаму ён прычапіўся да мяне? Ніякай прынады ў мяне з сабою няма, мяса, нічога. Памятаю, што мы... О, ён там пайшоў ужо гэтых трусаў грызці. Пайшоў вон. Ты, твой амон. Так, а у нас там мяса не было? Не было. Но у нас у кішэні ёсць хіба што рагозу крыху, правда ж? 2 сцябліны. Так, у нас з ежай будзе зараз праблема, калі мы прыйдзем на тую лакацыю. А што па часе? Добра, сярэдзіна дня, то бок нам трэба прыйсці адразу ісці на паляванне. Зразумела. Прынята. Так, яшчэ ў мінулым годзе. Нішто сабе. Выпраўляйся, ў гэтым годзе давай. Это я што, табе авансаваў? Марна ці што? Як гэта разумець? Так, слухайце, у нас тэмпература ўніз папаўзла, нам бы гарбаткі выпіць, але ж у нас апошні кубачак раішы. І, адпаведна, я яго не хачу піць марна. Трэба будзе пазбіраць усялякую шыпшыну. Раішу.
Чакайце, што там за пячора мы там былі, ці не былі хоць калі-небудзь? Давай сагрэемся. З прагрузкой пячора. Валера, ясна, што за яна. I wonder if I can drop any of this gear. Там мы тут і былі ж. Я не памятаю, калі мы тут былі. Так, ну давай гэтае. Распалімся зараз. Сагрэемся і пойдзем далей. Come on, little fire. Давай так. Што у нас ёсць? Рышу. Я там памятаю, мы збіралі зламаныя, ага. Так, выпиваем крышечку. Пойдем далей. Ну, 6 мы нам павінны хапіць, мы калі што там сабе яшчэ зробім. Так, ветер. Да. Насамрэч гэта было памылкова. Зайсці ў пячору з прагрузкаю. Бо праз гэта змянілася хутчэй надвор'е звонку і зараз будзе цяжэй дайсці нам да гэтага, да базы. Асабліва, калі нам задзьмуе паходнік. Будзе цяжэй адбівацца ад ваўкоў, якія там жывуць. Так, гэта ўсё харбата. Pack is getting kind of heavy. Гэта ўсё нам трэба. О. Лёгкая тужурка. Усё. Так, а есці хочацца ўсё мацней.
I'm gonna need to eat soon. Угу. Так, а може. Нам собі каші зробити, слухайте. Давайте так і зробимо. Так, тут нельга. I could eat a horse. Але ж тунель гэта доўгі. Так, што мы там? Я ўжо бачу. То він скончыцца. Угу. I'm not sure I can carry much more. Так, тут пакуль больш-менш спакойна. Давай мы тут себе зробім вогнішча. Зараз зробім собі кашу. Бо апошні рагоз толькі Come застаўся. on, little fire. Come on. Так. А, чакай, а бляшанку дзе я падзеў? Дванадцять хвилинок, добре. Так, ще 3 походники ёсць. Мабыць, нават не буду гарбату сабе. Ще можем? Можем. Так, достатково. Туман акурат, добре. Идем. Так. Ці ваўкі там адрадзіліся. Хутчэй за ўсё не. Той воўк, які быў бліжэй сюды да ўваходу, ён не павінен быў адрадзіцца яшчэ. Бок мы больш-менш бяспечна дойдзем да нашага месца.
Але гэта ўсё роўна не адмяняе таго, што нам трэба ежа. Нам трэба ўпаляваць кагосьці. А хто там ляжыць, цікава? Крумкачы лётаюць, хтосьці ляжыць. Пусты вандроўнік. Цікаво, до речі, бах нейкі візуальны унескладовая павісла. Так, што ў нас гэта? Трусінае мяса. Давай забяром. Зараз прыгатуем сабе кабу кавалачак. Wonder if I can drop any of this gear. Тлушч трэба выкінуць будзе. Так, вады тут мала, я бачу, толькі 2 бутэлькі. Так, размяшчаем гэтыя каб вады. Гэтае сюды давай пакладзем і тут, о. 27 хвілін, добра. Так, ось так павінна хапіць у нас на 2 літра вады. Падаецца, тут усё абсолютно даследавалі ўжо. Тут штосьці ёсць. Што тут ёсць? Порах. Так. Давай да стола падыдзем. Трэба гэты трос, які ляжыць у кішэні. Клён толькі адзін, дарэчы. Ага. Клён толькі адзін тут. Гэта кепска. Зараз патлумачу, чаму. А дзе ж узяць яшчэ? Не хочацца ісці? Getting kind of heavy. Кудысьці далёка, каб зрабіць сабе гэтыя. Так, што ў нас тут? Нагавіца яшчэ недаробленая. То будзем ведаць. Так. Волеспаталяльныя. Ці не? Перадаю 7. Это мы понесем туда у шафу. Во.
5 хвилинок. Так, чому кепсько, що один кльон? Бо нам на воловку треба 5. 5 кльона сухого. Цвела приготованная, можно есть. Так, треба поглядзець ще. Тут, мабуть. Так, что это еще у нас тут? Так, сметник площу. Тут контейнер пустый. Тут у нас у холодильника так само все пусто. Ага, тут сметник некий. До речі, отдай гэта. Воно не треба. Так, вантробы, палево, клен, другі. Другі ёсць. Все гэта мы зрабілі. Пам'ятаю, у столе ж я нічога не заховував, нічога. Березка. То бок у нас тут 2 берези і 2 кльони. Як сціпла. На мой погляд, вельмі сціпла. Занадто сціпла. Да. Так, можна напарить води ще більше. Що гэта мы тут на 4 літрах, та зусім нічого. Так, і там, пам'ятаю, кузня стоїть. Или нічого нема тут, так? Ні вуголю, ні холери, ні молотка нема. У нас, до речі, колькі молотков зустрілося на гэтай локації? 2, 1? Ось так. Хай стоїть. Ну, мне благо было упаляваць кагосьці. Давай мы... Ого, да, радж паходнікаў трэба нарабіць таксама. Хаця б 2-3. Падзем, здабычу сабе нейкую знойдзем. Камелёў да халеры рэйшы няма. Ну такое.
Так, олень. Что ты мне распавядзеш, олень тут? Ноль семь ёсць, добра. Давай мы с тобой тады вось таким чынам залутаем. Правда, там у меня вода стоит. Come on, little fire. Come on. Только и так, 37. Давай. И уже ночь, до речи. Все, пойдем. За все там пол-літра гэтыя яны выкіпелі. Так, ну до раніцы нам ежы хопіць. Так, давай палку. Скуру кішки треба буде зараз покласти, каб яны сохлі. Вода. Давай ще 2 літра. I'm not sure I can carry much more. Так, ну і ми на ближайший час питання по воді зачинимо. Так. 32. 18 до готовності. Зараз поглядим, що ми тут можемо зробити з наших походників. Так. 3 засталось. Давай гэта так само. Угу. Так, все, поели, попили. Пойдем отпочивать. Сорок два, 44. А мы так ось пройдем. Увогуле можна ложок перенести у ту частку, мне подается.
бліжэй да вогнішча альбо вогнішча сюды. Так будзе лепей. Так, это схавай. Кладемся спать на 7. Только не кажите, что там некая заверуха пошалася у нас. Клаустрофобія починається, шоковна. А, ну так, бо ми спали у памяшканнях постоянно ж і на аэродроме, і калі шлі сюды, там пячора была, але мы спали все ж таки в будынку. Так. Ну, трэба звонку посидзець. Пабадзяцца, што мы маем. Яшчэ ранку не маем. Пачынаецца у нас яшчэ і цынга. God, I'd eat anything right about now. Так. Як мы себе пачуваем? Давай шыпшына прыгатуем, каб можна было сабе напарыць потым яе. Ну, па сутнасці трэба ісці паляваць. У нас тут медведзі, лосі могуць быць. Халера. 11. Так, а паходніка нам не здабыць сабе, правда? Тлушч. Так, пытанне толькі ў мяне троху іншае. Дзе я магу сабе здабыць яшчэ 3 клёны? Так, паляцелі на змену, я спадзяюся на лепшую змену. Тут у нас лётаюць, таму што? Алень ляжыць, добра. Я пакуль што не бачу драпежнікаў. Не ведаю, ці гэта добра, ці не. Так, это жывы, добра. Я б сказаў нават выдатна, што жывы ёсць. Так, пытанне да цябе, мой шаноўны, як жа ж цябе тут можна залутаць? Пастаяў бы краху больш. Нешта зусім засталося нічога. Калі я яго буду разбіраць з 2 гадзіны, то не халера. Вугаль, запалку. Ну, слухайце, а што рабіць? Больш няма чаго рабіць, толькі запалку карыстаць. Так, і вугаль, і гэта нас сагрэй, і гэта мы яго залутаем.
І м'ясо собі приготуємо краху. Come on, little fire. Угу. Цього можна згасити. Ох, який він тлустий. Тільки погляді на його. 11,4 кілограма. Просто шиповно. All I can think about is food. Так, 1:35, у нас є 40 хвилин. Ага. Секирую. Не. 40 хвилин, кажеш. 35. Так. Не трус, і то добре. І гэта выдатна. Што ён ёсць. Вось пытанне толькі пра тое, як яго лутаць. Гэта цікава. 31 хвіліна. Давай так. Мясо будем зразаць. О, 9 килограммов, 400 граммов застанецца шикоўна. Толькі спадзяюся, што у нас гэты голад не перакрочыць чырвоную. Wonder if I can drop any of this gear. Оба-на. Так. Медведь. Ну, давай, медведя, ще упалюємо, чому б ні. Давай сюди, Мішань. Ей. О, повернувся. Давай. Так. Як би нам його, слухайте... Гадзінка ёсць. Каб дастрэліць да яго, слухайце. Ён да нас паўзе, але паўзе даволі доўга. Можа я паспею... Не. Глядзі, смярдзіць. Давай сюды. Так, ну калі што, прыйдзецца другі вугалёчак сюды класці. О, паўзе. Мясцовы аўтарытэт. Ты, бляха. Няўжо ты мяне не чуеш? О, чуе. Ну што, паспрабаваць патрапіць у яго? На, спужалі. До нас не хоча падбегчы. Я хачу паглядаць, ці мы патрапілі ў яго, ці побач з ім стрэлка ўпала, і ён спужаўся. Так, ён там спыніўся. Побач з ім. Так, гэта недобра. 6 хвилинок. This pack is getting kind of heavy.
Давай ще вуголь закинем. Так, мішка тютю. Не. Мы його повинні привабить. Ось він іде до нас усе ж таки. Просто что я такі косоруки, что не трапим. Слухай, а може лепш ось на древо залезти? Бо, наколькі я пам'ятаю, ён на дрэве нас не дастане. Мы яго паранім. Блять. Ён по дрэвах ползаць умее. А як так адбылося, што ён на мяне зараз не скокнуў? Ачмурэць. Я ажно пахаладзеў зараз. Твою мать. Та ты сур'ёзна, ці што гэта было зараз? А дзе ён пабег? Куды яго панесла? О, халера. Так, гэта было страшна зараз. Воу. Так, дзе наш лічыльнік? Каго мы тут забілі, каго не забілі? Так, ён там і чую равешча. Статистика. Медведев. Забито 11 покуль что. Ну что, будем глядеть, будем чакать. 6 хвилин. Так, добре. Давай мы с тобой гэта зараз зрэжам. Так. Ну, калі што, потом пойдзем яго шукаць. Гэтыя 400 граммаў мне не патрэбныя. Так, давай поглядим наш лічыльнік. Ось здох. Медведь падох, значит, будем шукаць яго. Пытанне толькі ў тым... Так, ну гэта я потым забяру. Надвор'е-то цудоўна, нам трэба ісці лутаць яго, шукаць яго. Скора і кішкі, якія зараз у нас з сабою. Давай тут пакінем. Так, каб не смярдзець. Так, ну хутчэй за ўсё ён недзе там будзе. Вось у гэтай часціне свету. Трэба яго толькі знайсці, дзе ён ляжыць зараз. Дровы патрэбныя, бо ў нас вугалю засталося толькі 2 кавалкі. Там пад мостам штосьці цёмнае ляжыць. О, приехали.
Калі задзьмула паходнік, то адпаведна і задзьмуе нам вогнішча тое. Так, там два ваўкі. Нам неяк трэба да іх падысці і забіць. О, вітаночки, олдскул, вітанкі. Адзін не забаяўся, двое забаяліся. Лядзіна стрэйфіцца, як яно, но. Так, гэта расліны былі. Это быў не мядзведь тут. Это быў не мядзведь. Так, чакай, дзе ён яшчэ? Трэба будзе ісці туды, па лесе гуляць. Шпацыраваць. Так, ну что ты? Ага, третий боится. Третий боится, то хай боится, я не супраць. Так, може завтра у нас, до речі, і лось з'явиться, хто його ведає. Я ось пакуль што бадзяюся тут, але ж у галаву-то добрай думкі не прилятае. Што рабіць нам з гэтым? Ой, каб яе халера. З валоквым. Бо на валоку у нас знімаецца ніякай увогуле. Клёнаў недастаткова. Так, тут мы пазбіралі ўсё. Не ўсё. Медведь, где ты подох? Недзе занурыўся ў нейкую частку мапы і ўсё. Канцы адкінуў. А нам паведаміць. Дзе ж ты падох? Так, ну что могу сказать? Кепска. Где же он может быть? Нам трэба зараз усё браць, гэта ўсё, што мы налуталі, і несці бліжэй да нашага жытла.
Not sure I can carry much more. Так, добра. Толькі адзін кавалак сырога мяса застаўся. Так, а можа ён пабег туды па сцежцы? Праўда ж, ён туды пабег спачатку, потым туды недзе, а можа недзе каля базы нашай, то яшчэ будзе лепей. Зараз побачым. Він хірова. Кудись знік. А у яго дзве мае стрэлкі яшчэ. Так, лятуць ужо лятуць. Так, я, напэўна, не паспею, правда? Угу. Так, ёсць. Не паспеў распаліць сабе. Гэта не крытычна. Бегучая сітуацыя, але ж магло быць і лепш, насамрэч. Так, трэба сагрэцца крыху. Памятаю, мы шыкшыну сабралі. Так, пра што думаю? Што калі ў нас не хапае сродкаў на вытворчасць валокі, то ці можна пайсці ў забруджаную зону без валокі. Без валокі гэта азначае, што нам трэба будзе неяк базу заснаваць, сваю залутацца, заваліць усіх ваўкоў і гэтак далей, не маючы сродкаў, а менавіта ежа, каб працягнуць там. Што можна зрабіць? Узяць з сабою прыблізна, вось там, не ведаю, 8 кілаграмаў у кішэню. Калі дазволіць, вядома, мы па дарозе з'ямо, напэўна, 2 кілаграмы мяса. Знайшоў мядзведзя? Не знайшоў. Мы тут граемся пакуль што. Зараз пайду вось туды, у той бок. А чаму яны тут круцяцца? Ха! Лёха, знайшоў. Ёсць мядзведзь. Пад самую браму ляжыць. Ачмурэць. Дзве гадзінкі, давай лупі яго. Трэш проста. А як я... ну я заходзіў з таго боку, а не адсюль. Ачмурена проста.
Божухна, дзякуй. Дзякуй, што ёсць крумкачы ў гэтым свеце, якія табе ўсё пакажуць, дэбілу. Усё раскажуць. Куды глядзець, што рабіць. Ой, капцы проста. Так, мы страцілі толькі запалку, калі гэтага аленя луталі. Хто б ведаў, што гэта будзе не варта. Давай, кідай усё. Так, бо... Халера. На вуліцы, вядома, было б лепш гатаваць, бо мы маглі б сабе нарабіць. Wonder if I can drop any of this gear. Нарабіць сабе вогнішчаў тут вось, каля хаты, хоць 10. І літаральна за адзін падыход прыгатаваць гэтага, бляха, мядзведзя. Толькі дровы патрэбныя. І надвор'е, каб было добрае. На надвор'е мы ніяк не паўплываем, а вось дроў запасіць мы, вядома, сабе можам. Так, і гэта сюды. Добра. У нас на першы момант ежа ёсць. Зараз паразважаем, што мы можам зрабіць. На гарышчы наверсе там у нас ёсць хата, у якой да халеры скурвалась аленіх, але яны мне не патрэбныя, таму што тут ужо 2 сохне. Вось, і такім чынам, слухайце, а цёпла як? Все ж таки не марна я сюда прыйшоў в эту локацию, каб пазбіраць ресурсы, бо тут добра. Шкада, што толькі дров нема. То есть, каб галінкі валяліся дзе, то можна было б адразу купу такую назбіраць. А то нібы лес ёсць, а дров нема. Так, ну, дарэчы, ёсць добры момант. Вялікі добры момант. Мы зараз ведаем, што вось па такім дрэве мядзведзі бегаюць. Але як з ім пасэнсавала, што ён да нас не дабег, а спужаўся. Акурат у той момант, калі амаль пысай у нас утрахнуўся. Юрій Александрович, вітанашкі. Так, беларус. Таму гэта было прышпільна зараз. Так. З валокаю нічога не зрабіць. Таму што мы яе не зробім. Хадзіць шукаць па лакацыях, дзе яшчэ ёсць клён. Мяркую, што гэта будзе немэтазгодна. Нам трэба будзе ўзяць все ж такі з сабой кішэню мяса, пайсці на забружаную зону. Так. Вядома, з паходнікам у руках, каб надвор'е галоўнае было добрае. І што? Ну і біць ваўкоў. Змагацца за выжыванне. Што там яны равуць, бляха, што за вяселле крумкачына нейкае. Так. Ну, карацей, я іншага выйсця пакуль што не бачу. Мы зараз пераначуем. А заўтра прыгатуем сабе гэтага мядзведзя. Назапасім сабе ежы.
Так, і таким чынам будзем гатовы ісці. Што яшчэ застаецца? Амаль што нічога. Трусаў не чапаць, добра, як скажаш. Калі б не сказаў, я б ужо каменьчык дастаў бы і ўсім бы наваляў. Ёсць грандпісаўцы, а ты ў нас, Алексей, трусінавец, атрымліваецца. Давай, яшчэ гэты лес мы пройдзем. Гэты лес мы пройдзем і будзем вяртацца. Пазбіраем галінкі. Зусім няшмат, дарэчы, дроў. Нешта там неўрадліва ў нас лес нейкі на дровы. Ну, а потым, як я ўжо казаў, будзем гатаваць нашага медведя. Мяса тое, то бок мы яшчэ да ночы, пакуль там вочы не сплюшчыліся, то мы сабе проста яго на кавалкі парэжам. Ужо баба спаць хоча. А заўтра пачнем гатаваць. This pack is getting kind of heavy. Кот в Seven Days таксама выжывае. Seven Days, а там ще чакай. А там нейкія вогнішчы, штосьці такое, не памятаю. О, тут пячора ёсць. Як там наша клаўстрафобія расце? Яшчэ і цынга гэтая падрастае, трэба будзе шыпшыны сабе напарыць. Да папіць. О, сядзіць, смуткую. Што такі сумны, га? Таму што пусты, вось чаму. Так, ну краху ёсць. Хаця б дровы знайшлі, яловыя. Гэта мы тут медведзя ў мінулы раз гатавалі, наколькі я памятаю. Цяжкавата было, як узгадаю. Калі мы тут упершыню зайшлі, памятаю, мы мерзлі, як сабакі, бо адзежы не было. О, во, вось гэта добра. Так, там каменьчык, тут што? Паходнік наш стары. А падаецца, будзе вісець гэты трос, не? Да сядзібы. Не, трос у іншым месцы недзе. Так, галіны ёсць, а маленечкія палкі няма? Вось тут у нас трос. Візанці квітанкі, а у нас і за вакном снег і шмат снежных бабаў.
Зіма нарэшце прыйшла. Так, это цудоўна. Тут у мяне ў Польшчы ніхто не лепіць. І ў снежкі вельмі рэдка гуляюць, але тым не менш... О, другая яшчэ пячара ёсць. Але тым не менш таксама вельмі прыгожа. Сёння ўвогуле мне вельмі падабаецца праз тое, што ўчора снега нападала вельмі шмат. І сёння ён такі, ведаеш, пры -1. Ён крохкі. Рыпіць як мае быць. Лепіцца добра, карацей, прышпіл. Ключ мы знаходзілі. Так. Хаця б, слухаць, вугельчык быў. Паклалі мне кавалачак, это ж увогуле нічога. Толькі сейф. Нікому не патрэбны. Карацей, як на мой погляд, надвор'е шыкоўнейшае было падчас гэтага Нового году. Так. Ну, давай яшчэ палак. Ну, штосьці мы гэты лес увесь проста прайшлі. І так мала іх. О, нарэшце яшчэ знайшліся пара. Нават тройка. О, ззянне пачынаецца. Яшчэ дзень не скончыўся, ўжо ззянне пачынаецца. Так, за апошнія 10 год з такім снегам, ну, мабыць, так, каб на Новы год ён быў менавіта, то так. Бо я памятаю, што ў мінулым годзе тут у Польшчы было добра, 2 тыдні. Увогуле так чароўна было, таму што, ну, шмат было і снегу. Мы нават выбраліся у... Ну, тут ёсць, карацей, мясціны такія, чымсьці нагадваюць навагарадскія гэтыя узвышшы. Пагоркі такія высокія, крутыя, мы там пабадзяліся, было цікава. Ну і ўсё гэта са снегам. Хтосьці там на санках, хтосьці... Не, на лыжах не было людзей. А вось на санках да халеры было людзей, там чалавек 200, напэўна, ў гэтым лесе. А вось каб менавіта Новы год, каляды са снегам, такога ўжо я даўно не памятаю, сапраўды. Так, усё. Мы ўвесь лес прачасалі. Так, толькі пачынае халаднець, таму яшчэ вось тут гэты пятак паміж двумя гэтымі валунамі пройдзем. Так, як тут з пер'ем? Кромкачы не накидали? Не накидали. Так, ну, карацей, я спадзяюся, план зразумелы. Мы зараз вяртаемся, начуем, сілкуемся аленнім гэтым мясам. Ну так, я ўжо не распалю вогнішча з дапамогаю нашай лінзы, але тым не менш. Так, ну мы тут праходзілі. Усё, вяртаемся. З дапамогай лінзы не распалю, але тым не менш на заўтра, мабыць, і запалку можна будзе скарыстаць, каб прыгатаваць на медведзя. Гатаваць будзем яго у гэтай унутры базы. По 2 кавалкі.
Хаця вось такія справы. Ну і заўтра мы яго прыгатуем, там недзе 30 кілаграмаў мяса будзе. І трэба будзе выпраўляцца на забруджаную зону. Пытанне яшчэ толькі колькі войдзе у мае кішэні гэтага мяса. Бо там на месцы, калі ўсё нават добра пройдзе, то мы адведаем адразу на ўваходзе. Дамы ёсць, там так можна будзе палутаць, 2 ваўкі будзе нас сустракаць, ад якіх трэба будзе абараніцца. Так, усё, заходзім. Я вось думаю, што папіць. У нас ёсць шыпшына. Ой, шыпшына, божа, рэйша. І 2 шыпшыны. Ну, гэта каб вітамін С нам аднавіць. Бо у нас зараз ёсць праблема невялічкая з гэтым. Так, где наш 8? Давай-ка мы наступным чином поступим. 53. Все скидаем. Вот гэта 8, мы все збираем. Так, 4,9, выдатно. Руками гадзіну? Не. Мы так здураем, калі мы тут гадзіну будем колупаться. Карацей, зараз будем займацца мясом. Так, будем лупіць у цяпле. Калі ў кагосьці пытанне ўзнікне, а чаму гэта трэба рабіць, гэта просто простое, што паконкі, якія зараз знаходзяцца на вуліцы, яны праз 3 дні знікаюць. Вось гэтыя мяхі з мясам. А калі мы разлупім на кавалкі, то гэтага не адбудзецца. І гэтае мясо у нас застанецца назаўсёды, падаецца. Яно толькі сапсуецца да 0, але ўсё роўна мы яго зможам прыгатаваць, бо у нас гэтая навычка кулінарная, яна на бягучы момант максімальнага ўзроўню. І дзякуючы гэтаму мы можам гатаваць ежу, нават знішчаную. І есці. І нічога нам за гэтае не будзе. Так. Так, готово. Сюды. А може хутка трэба будзе пад'есці. Так, 10% ежу можна есці, нават нулявую. Нават калі 0% засталося, типу, па гульні. Так яе ўсё роўна можна з'есці. Якая прыязная гульня. Ну,
Ну, гэта ж прывязана да твоёй навычкі кулінарнай, то бок калі ты ўмееш гатаваць, толькі ў такім выпадку ты і можаш і есці. Калі у тебе навычка не прокачанная до максимуму, все равно застаецца шанс, что ты отруцишься. Так. Пойдем возьмем себе кавалок. Воу. Некий фейерверк. Тут таксама хтось Новий год святкує. А ну ще раз. Стрик. Так, ось опошні. Шикоўна. Значыць, зараз мы гэта лупім. Бяром ваду. П'ем, лягаем спаць. Мясца на год. Мясца не на год. Не. Чакай, тут было 10 пакункаў. Ці меней, ці 8. Па 4,9. Хутчэй за ўсё 8, то бок тут у нас 40 кілаграмаў недзе мяса. Троху менш, падаецца. Слухай, што ты ногі ледзь валачэш? Так, і давай-ка мы рейшу, мабуть. Угу. Каб вітаміна С было поболей. Добре. Так, і ще давай, колькі там ми можемо поспати. Напевно, не 6 гадзін, але недзе там 4-3. Колькі дазволіць гульня. Шикоўна. Ну шо, як ми там? Распаліць вогнішча можна ці не? Хе-хе-хе. Шикардосно. Стоп, не тое. Палку взять. Зараз будем гатавацца. Так. Вось так. Come on, little fire. Распальваемся. Так, я ось думаю, шыпшыну ці паставіць, пакуль мы тут будзем хадзіць за гэтымі кавалачкамі мяса. Мяркую, што так. Давай мы вось гэта сюды, вось так. Шыпшынку адную, шыпшынку другую. Хадзім за мяском.
Адзінае, што шмат дроў патрэбна на гэтую справу. Я пакуль яшчэ не ведаю, дзе іх браць гэтыя дровы. Так, гатоўнасці 1 хвіліна. Так, давай-ка мы дадамо усе гэтыя палкі. Можа быць, папрацаваць сякераю? Калі ўжо галінак, гадзіну яна будзе лупіць. То няблага, калі гадзіну яна будзе лупіць. Так. Дроў на 2 гадзіны яна налупіла, а гадзіну пастрацілі на тое, каб гэтую скрыню разабраць. I'm not sure I can carry much more. Хадзім далей, будзем гатаваць. Шкада, што тут нельга паставіць яшчэ одну такую бочку, а? Было б прышпільна, мне падаецца. Так. А як вось да гэтага падлезці? Ніяк. Паддон. 30 хвілін яна будзе лупіць сякераю. Давай. А вось я, напрыклад, паддоны рукамі валіў. І не патрэбныя мне былі гэтыя ваши сякеры. 10 хвілін, добра. Так, і ось тут бачиш ще скриня ляжить, ці варта її лупить? Бо тут є труби гэтыя. Що ти хочеш, руками гадзіну? Там ще звонку до халери паддонов. Добре, давай сікери. Аккурат, там м'ясо повинно приготуватися. If I can drop any of this gear. Як там у нас? О, 7 годин уже. Лише 8 напереди. Дина только, мабуть, лепей ось тут полупить. Паддоны. 2 годины. Не, это занадто. 2,5. 2,5. 2,5. Не-не-не. А что такое? Ну гэтым лишь займацца, калі і на дворе будзе, і час будзе. Гадзіна 30 так, 58 так. Якія скрыні тут надто вялікія. Так, гадзіна за 10 хвілін рэальных, ну нават меней. Яна ж просто показывает табе гэтую лоадар, які праходзіць, і ўсё там колькі, ну, секунд праходзіць, мабуть, 10.
58. Карацей, гэтыя вялікія скрыні 58 лопяцца, і тое з дапамогаю сякеры. Так. Ось тут ще ёсць скрыні. Зараз завіруху пачнецца. Там ужо снег надыходзіць. And this pack is getting kind of heavy. Вырвае, што, дзед? Слухаю цябе уважліва. Ведаеце, зараз такі пайшоў рассінхрон, типу ось тут 23, а тут 47 ще. Трэба гэта неяк выраўноўваць. I'm starving. Хабана. І 22. Так. Ці заўважыў, што бляха, з гэтымі выходнымі, з гэтымі святочнымі я заблытаўся учора, і я ўжо засумаваў, калі сабе у галаве складаў план на тыдзень бягучы, бо ў маёй галаве ж павінна было быць панядзелак. Вось, і я такі, бляха, ну трэба ўжо зноў падымацца з аўстралійцамі разам раненька. І потым такі хобана, а заўтра ж другое число толькі. А заўтра толькі працоўны дзень, і ў мяне справа ёсць, але я і магу зрабіць не а 5 ранку, а пазней, і я такі, ну ачмурэнчык жа ж, га? Будзем стрыміць? Ну, я б пастрыміў насамрэч. Калі ты не супраць, вядома. Я б пабегаў, пастраляў бы. Бо нешта ў мяне такі настрой, хочацца забіць кагосьці. Што, чакай? А, гэта цень. Мне падалося, там нейкі пакуначак ляжыць з чыпсамі. Не, ну ты гаўно. I'm not sure I can carry much more. Этот луж чапляецца і чапляецца да мяне. Так, добра ў такім выпадку на вечар. Як заўсёды, а 19 пачнем. Побегаем, пастраляем. Праходзім так званы сюжэцец. Я, дарэчы, паглядзеў гэты рэкон. Твой. Нешта вялікай розніцы не заўважыў пакуль што. Не адчуў гэтую розніцу, пра якую ты казаў. Кава, мы да гэтых скрыняў дабіраўся ці не? Так, ты паглядзі толькі. Обана. Вугаль не трапу, не гэтае не чапаем. Вугаль не чапаем. Так. Ты Mission Brief не заўважыў. Заўважыў. Але гэта не ўплывае на гульнёвы досвед, як на мой погляд. Чакай. Колькі ў мяне часу ёсць? Нема ў мяне часу. Drop any of this gear.
готовности 50 до готовности 40. Все, ходим. Зараз возьмем апошнюю гэтую скрыню, доламаем. Падаецца, гэтага хопіць. Ну, павінна хапіць насамрэч. Так. Так, ведаеце, што я вам прапаную зараз паглядзець за тым, як смажыцца мяска, а мне патрэбная хвілінка. This pack is getting kind of heavy. Так, давай глядзець далей. 25 хвілінак, 39 хвілінак. Ну шо мы там, вялікія кулінары? Давай, можа, есть штосьці тут. О. Мне падаецца, пакуль што хопіць. Тут каля 50 палак было, тут яшчэ 4. Нам павінна гэтых дроў хапіць, каб прыгатаваць сабе ежу. Адзінае, што... Безумоўна, гэтую лакацыю не трэба пакідаць без... Без дроў абсалютна, бо калі мы тут звычайна праходзім, нам штосьці патрабуецца, альбо ежа, альбо вада, альбо штосьці яшчэ, то трэба будзе ўсё гэта зэканоміць. Так, ну як мы тут? 15. Мне падаецца, гэта які кавалак ужо? Другі? За гэты дзень. Лічачы, што яна на ноч упіхнула ў сябе таксама кавалак аленіны. Якая пражэрлівая дзяўчына. Конец дня. Цэнга расце. Цэнга расце. Потым, каб справіцца з гэтаю цэнгой, нам трэба будзе рыбу лавіць і рыбай, ну, таксама яшчэ сілкавацца. Ой, трэба будзе займацца гэтымі вудамі, нажыўкамі, прыманкамі, карацей. Нам каля вогнішча, глядзіце, 71 градус. Баня натуральная. Як яно тут, дарэчы, не гэтае, не тае. Ну, як зрабілі, дык зрабілі. Так, завірухка, де завірухка? Ти покліш мене.
35. Ой, не туди. И все. Крыху подзьмула и отступила. Дримір, вітаночки, дякую величезно за мою повагу. З Новим годом тебе. Як у вас справи там? Бо гэта ж ублюдки, наколькі я глядзеў па навінах, не далі вам пакою. Ну і табе са святамі, дзякуй, дзякуй, дзякуй. Дякуй. Спадзяюся, у цябе хаця б было спакойна, больш-менш. А, я ж забыўся, так, ты ў Швейцарыі жывеш. Ты ж ужо распавядаў. Мы ж там з табою практыкі за мяса. За кошты ўвесь. Гэтае нешта абмяркоўвалі. Як у вас, дарэчы, сустрэлі Новы год? Ці было свята на ўсю краіну? Ці лёталі феерверкі так, каб неба святлела? Бо нешта ў гэтым годзе, слухай, у мяне тут палякі нармалёва так падпаліліся ў гэтае неба. Ажно я не памятаю такога раней. Неяк усё было больш сціпла, тут на табе проста. Ой, чакайце, тут жа ж адзін кавалачак застаўся, а мы тут. Трэба прынесці яшчэ. I'm not sure I can carry much more. Бляха-муха, колькі тут у нас кілаграмаў гэтых? Я вже забадаўся хадзіць узад уперад. Мы ўвесь дзень толькі займаемся гэтым мясам. Так, нікуды не хадзіў, дома сядзеў, але сусед насупраціў запускаў фейерверк. І ўсё. Это смутна. Там нават у навінах, калі што, раптам ты не бачыў, японцы пераўзышлі свой рэкорд светавы па... як яе назваць-то? Ну, карацей, яны ў паветра запусцілі фейерверк вагою 1,3 тонны. Уяві сабе гэты выбух. Яно бомбануло так. Ух. Ну... Відэа ёсць, калі што знойдзеш. Мне ўтрапілася проста ў шорцах на ютубе. Так, 3 гадзінкі. 3 гадзінкі, але ж нам не хопіць гэта, каб усё прыгатаваць. Так, я ж правы? Колькі нам ще треба? Так, 5 кілограмів отсюль забираємо. Зараз ще поглянемо, колькі тут у нас.
14 кілограм у нас ще, боже ж мой, раз, два, три, так, 10, 14, сапраўды. Ачмурыць. То бок, натуральна, тут ще 7 гадзін недзе трэба. Ну, амаль што 7 гадзін. Так, у такім выпадку давай дровы запіхаем сюды. Во, і гэта прыблізна будзе 7 гадзін у нас. 5:46. З улікам таго, што у нас навычка гэтая пракачаная, то бок штосьці падобнае павінна быць. Так, давай. 27:57. Дарэчы, паўночнае ззянне неяк часта пачалося, так не падаецца. Гэта ўжо трэцяя ноч запар з паўночным ззяннем у нас. Так, вады толькі 4 літра у нас, бляха-муха. Так, давай, будем смажить. This packet didn't come handy. Літаральна скіпаць час каля гэтай патэльні. Так, ну а раніцаю, гульнявую раніцаю мы прачнемся, і трэба будзе неяк аптымізавацца нам і ісці ў забруджаную зону. 41:36. Так. Ту-ту-ту. Один 65. Нам бы ще води все ж таки поставить. Ты на что вот гэта не даст ніяк. Гэта мясом. Так, что у нас осталось? Раз, два, три, четыре, пять. Приблизно кавалков, не? Ну так, 5 кавалочков осталось. Это есть година 37. Курва. Нам придется расстаться все ж таки вот с этими дровами. Не хотелось, але треба. Давай так. Все равно ще треба будет. И воды напарить хотя бы 2 литра. Так бы мовить, на дорожку. В Византику Беларуси заборонили фейерверки, потому что только тому было только несколько залпов. Что? Серьезно? Потаты, ты серьезно? А чему? А державные фейерверки хотя бы застались эти не?
6. О, выдатна. 6 гэта падыходзіць. Так, готовность 10 хвілін. Як там у нас? Амаль што раніца. Ну, ўсё, застаўся адзін кавалачак. Давай яго сюды бліжэй. Так. 4 килограмм мяса за сутки. Бляха-муха. Девчина просто жре. Так, літрик у кишенькі ёсць, але ж. Wonder if I can drop any of this fear. Давай вось недзе так. Ідзем выкладаць. Так, мясная диета, ну. Так, выходим. Ну, у нас уже есть проблемы праз гэтае. Мы ж тут уже давно бадзяемся по гэтых локациях, калі гарбаты у нас мало. У нас там цынга пачынаецца, крацей трэба уважаць. О, бачыш. Трэба збіраць раслінкі, трэба вудзіць рыбу. Каб усё гэтае мінула нарэшце. Так, 2 гадзіны 13 хвілінаў. Давай гэтае бяром. Сюды ваду. Так. Гэтае таксама і ваду. 2 літра. Так. О, выдатна. І акурат такі. Хопіць нам гэтага. І тут мы ваду сабе запарам. Так, ще 50 хвилин. — 24 хвилини. Я не упевнений, що хлопець, але давай ризикнем. 15 хвилин. 10 хвилин, а він потребує 13. Подимаємо. Ну, пакуль што так. Зробім. Хапіла. Так, скінем гэтае мяса, якое мы прыгатавалі. Усё. Пойдем спаць. Так, 7 павінна хапіць. Так. Ты мог одну паліцу за 5 хвілін закінуць? Ты маеш... кілаграмовы гэта кавалак, што з'еў за 5 хвілін. Ну, недзе так, яна нават хутчэй, мне падаецца, з'ядае. Яна такая, ведаеш, дзяўчына здатная. У яе лёгка атрымліваецца. Так, глядзім. Колькі ў нас? 1,64. Ну, можна было пайсці насамрэч. Возьмем на ўсялякі выпадак адну галінку з сабою. Кацялок ёсць, гэта чуганік. Адзем з'емо зараз кілаграм мяса. Будзем вырашаць, як мы пойдзем на забруджаную зону заадно. Надвор'е. Якое шыкоўнае надвор'е у нас. Просто всрацца. Якое шыкоўнае надвор'е. Я не пітную ваду забраў. А ну чакай. Чакай. Бля, сапраўды. Холера. Ладно. Ладно, не-не-не, скинуть як. А
чаму кінуць няма як? І што, я зараз буду цягаць з сабой во? Нарэшце. Так, такім надвор'ем я не хачу ісці нікуды. Я на такое не подписывался. Каб шпацаровать под таким ветром. Раз, два, три, чатыры, пять. Это яшчэ мало. Я хочу больше с собой цягнуць. Два, три, четыре, пять. Як мы там себе адчуваем? 48. Вось так, напэўна, і можна ісці на тую лакацыю. Толькі ці аленя ўзяць з сабой мяса, ці ўсё мядзвежа ўзяць. Мядзвежа ж яно ж больш каларыйнае, правда? Калорыяў 1044, тут 1000. Аднолькава. Амаль што аднолькава. Так, драпежнікі не могуць з'есці мяса на вуліцы, не? Не. Тут гумар такі, што забыўся на гэты кавалаш, трэба было прыгатаваць. Гумар такі, што ты яго можаш выкарыстоўваць у якасці прынады, каб прывабіць да сябе гэтага драпежніка, але калі яно проста ляжыць, то яны на яго не рэагуюць. Так, што мы можам пакінуць, каб нам крыху аблегчыць наш шлях? Так. У нас ось гэта давозя, і ось гэта я возьму з сабой усё. Так, раз, два, три, 4, 5. Колькі ўвогуле у нас? 500? Запалка, 500 грамаў, амаль што. Ну, лепш так. Чым без гэтага. Не гэтае скідаем. Тут што? Добра, выдатна. Усё, па леках у нас все добра. Адзінае, што трэба толькі, як яго... Ой, забыўся. Гарбата. Во. Нам трэба усялякія ягады, усё гэтае збіраць. Так, это можна адрамантаваць, пакуль мы будзем тут сядзець, чакаць на дворе, добра адрамантаваць. Скуры пакуль не высохлі, таму можна проста ісці. Так. Так. Ці нічога лішняга. Ну, гэта дробязі. На мой погляд. Як там у нас со скурою? 40, 54. Так, гэта скідай. Пакідаем сабе толькі 2. Гэтага будзе дастаткова па дарозе, калі што знойдзем. Давай далей. Ремонт. Якім чынам яна, бляха, аж на 40 хвілін шкарпеты рамантуе? Ну, мяне гэта 9. 0,7, гэта 0,3, больш за палова градуса, дарэчы. Давай.
Так, один есть. Давай другим. Так, галоўнае, чорныя шкарпэты каляровымі ніткамі не штопаць. Шчыра кажучы, я так рабіў у дзяцінстве калісьці. Калі хто не ведаў, у 90-е годы даволі складана было знайсці сабе добрыя шкарпэты, а яны пастаянна гэтыя дзіркі з'яўляліся, якім чынам я не ведаю, але было. І таму я сам сабе направляў адзежу. Магчыма, кагосьці гэта здзівіць, што, напрыклад, у 4 класе я ўжо ўмеў шыць. І шкарпэты, і нагавіцы. Джинсы не рамантаваў. Але спрабаваў вось гэтыя дзіркі, якія з'яўляюцца ад праціраў, адрамантаваць. Так, што яшчэ ў нас? Я памятаю, там нагавіцы былі ў нас у вытворчасці, але скура патрэбная. То не будзем чапаць. Соль. Гэта каб зрабіць бульон. Каша, каб па дарозе яе з'есці. Колькі засталося? 200 грамаў? Ці то адна, ці то 2 порцыі павінна яшчэ быць тут. Збіраем. Вось я, дарэчы, дзіўна, але я так і не прызвычаюся карыстацца тэрмасам. Хоць ты мяне забі, але ж пакуль нязручна. Так, запраўляй. І каністр гэты выкладай. Так. Это все лишнее. 37, добра. Полегчали сабе жыццё неяк. Што у нас там па загастрэнню? Як мы выглядаем? Каля 60 было у нас на ножы, правда ж? Ой, 66, я шукаю нож, блях. Да добра ж, пратрымаемся. 2 каменьчыка ёсць, калі што, раптам, то мы яго адрамантуем. Так, 2 стрэлкі можам зрабіць. Што няблага даволі. Тым больш у нас ёсць інструменты, пер'е, ўсё гэтае ёсць. О, дошкі ж у нас таксама лупяцца. А, бляха. Так, давай зробім вырабляць дрэўка спачатку. А зараз просто стрелу. Ось так. Ну, шикарно. Так, все лишнее отдамо. Дрэўка сюды. Так, по сутнасці ўсё. По сутнасці ўсё. 12 хвілін, 2 драўніны. Буду спадзявацца на тое, што раніцаю будзе лепшае надвор'е, і мы спакойна сыдзем туды, куды нам трэба. Сярэдзіна ночы, мы выспаныя. Под конец ночи зянем. Выйшло у нашей пожарці крыху.
Так, ну пакуль ззянне, магчыма, гэта нам дазволіць да раніцы дачакацца добрага надвор'я, распаліць сабе вогнішча, взять паходнік, запарыць гарбаты, бахнуць. Можа, ўсё так і складзецца, хто яго ведае? Не? Давай, чакаем 2 гадзіны. Так, типу, ранок, ці не ранок? Не ранок ще. Ну що, як там на дворі? Когда адсюль не бачно? Треба виходить, так? Ну... Мне падаецца тое, што трэба. Толькі што вецер пачынаецца нейкі. Come on, little fire. Perfect. Так. Выпили. Походник узяли. I wonder if I can drop any of this gear. Ходим. Так, 12:20 у мяне. Значыцца, мы павінны дайсці да гэтай запружанай зоны. Павінны дайсці, не ўпэўнены, што мы там замацуемся неяк. Але тым не менш, да якойсьці там кропкі павінна ўсё ж такі даклыбаць. Нам трэба будзе там палупіць гэтых усіх ваўкоў, бо іх там даволі шмат. Штосьці каля 7. І, ну, у дзень, вядома, што ў дзень. Бо ўначы яны шалёныя занадта. І там яшчэ каля гелікоптера, памятаю, у другім канцы мапы будзе тое, што нас цікавіць, а менавіта ключ, справаздача. І далей нас накіруюць у шахту Лэнгдона. І мы мусім будзем знайсці. Ну, гэта будзе ўжо, адпаведна, наступны стрым. А наступны стрым гэта ўжо наступны тыдзень. Так, так, так. Так, каля сценашкі больш-менш цёпла. Можна праціснуцца. Холодно, холодно. А дарэчы, слухайце, а на гэтай лакацыі я толькі зараз уцяміў, што няма пумы. Я лічыў раней, што пума ёсць на кожнай лакацыі. Так. Добра. Зараз у тунель зойдзем, то будзе цяплей крыху. Так.
І другое, а дзе нам узяць вітаміны? Ну, лакацыю там мы гэтую не луталі. Я пра забруджаную зону. То бок там мусіць быць. Ты з кулі ўзяўся. Прэш пайшоў. Як ён тут апынуўся? У нас просто поўная кішэня мяса. Я хвалююся, каб ён толькі не перадумаў, што ён нас баіцца. Man, this pack is getting kind of heavy. Так, тут все равно холодно. Трэба будзе, мабыць, пастаяць крыху у кабінеце. Я памятаю, там быў неякі пасярэдзінцы. Бо там павінна быць цеплей. I can't feel my hands. Дарэчы, гэты рамонт адзежы, які мы там зарганізавалі сабе, ён прадаўся. Што не кажалі, гэтыя паўградусы сваю справу зрабілі. О, акурат дацягнулі. Зараз тут цёпла. Зараз адновім сабе тэмпературу, пойдзем уніз туды. Там таксама павінен быць воўк. Палічка. Усё ўжо даўно зведана. Усё даўно залутана. Можа прыбрацца, а не дае прыбрацца. Ну і халера паім. Так. Шкада, што нельга распаліць вогнішча. Ніякай бочкі, нічога няма. Так, зараз як саграемся, мы павінны з дапамогай гэтых паходнікаў, калі там вецер не задзьмуе, то дайсці да пячоры. Ну, адпаведна, у пячоры сабе яшчэ наравіць паходніка. Прайсці па чыгунцы да нашага сховішча, якое там пасередзіне, дзе мы сидзелі. У гэтым чакайце, як яно... Ну, такая крацей, прамежкавая зона. Бяспечная. Так, бо Воўк павінен тут быць яшчэ на выйсці перад пераходам. Але мы адаб'емся, калі факел будзе, ўсё будзе добра.
Так, што там далей? Ну, а на забруджанай зоне будзе цяжкавата. Будзе цяжкавата, бо паходнік нам неабходны вельмі. Нічога не забыўся. Ёсць, 3 ёсць. Все, ходим. Давай это возьмем с собой. Ну, ветер таки моцны. Шкада, але так. Посраться тебе. Так, памятаю, тут можно было пропаусти. Давай так. Ну что, волчина? Так, ходим. Пакуль усё няблагам. Зараз мы дабяжым у пячору, з'ямо яшчэ кавалак мяса. Нам будзе крыху лягчэй. Як мы тут збіралі? Так, тут на шыпшыну сабралі ўсю. І тут. Добра, так, крыху сабралі гэтых. Што вельмі добра. У нас вады няма. Значит, нам трэба будзе заняцца яшчэ і вадою. Я памятаю, што ў пячоры была вада ў нас крыху. Літр ці колькі. Але, вядома, лепш зрабіць сабе 2. Мы зараз паглядзім. Ці паліва ў нас выстачыць, ці хопіць яго, ці не. Так, і паходнікі нам ще патрэбны.
Так, гэта быў памылкова, наколькі я памятаю, у нас вогнішча. Там ще вышэй было. Вось яно так. Давай сюды, факел. Так, добра, тут дровы ёсць і паходнікаў да халеры. Гэта таксама вельмі добра. Значыцца, мы сабе зараз тут і зробім ваду. Come on. Ось так. Згасай. Паліва, да, давай. Вось так. І сюди давай так само води. Так, дрови. Треба хотя б 6 походников с собой взять. Зараз у меня 2 засталось. Да і тыя 24% там бачу один. Лепш яго пазбавіцца. Так, давай так. І штосьці зусім не лезе нармалёва. Во, першы. Другі, добра. І трэці шыкоўна. Так, давай зараз палупім гэтых. Вода. Сюди. Так. Не, такі не треба. Добре, цягні добре. Хоча б такі. О, шикарно. Так, 25 перепрацовуємо. До холера 31. Середина дня. А вот от затрымаліся, вядома, з гэтаю вадою, але тым не менш, мне падаецца, ўсё ж таки няблага. Мы павінны до конца дня зайсці да сховішча на той локацыі. Добре. Колькі у меня зараз походников? 5. Ось так зробимо. 6. Ой-ой-ой, зовсім мало. 42 хвилинки, 22. Так. Во, дякую Богу, ёсць. 20, 19, шикарно.
Усё ёсць. Выкарыстоўваем. Падымаем. This pack is getting too heavy to carry. Так, і вось гэтае скідаем. Два ўзялі, усё, падзем. Спадзяюся, надвор'е не сапсавалася за гэтыя 2 гадзіны, якія мы тут парылі ваду сабе. І ўсё будзе добра. Но не фантастычна. Напружана крыху. Там крумкашы лятуць, хутчэй за ўсё на змену, вось спадзяюся толькі што на добрую змену. Бо зараз гэта не выглядае добра ўсё. Так, паходнікі потым, у нас поўныя кішэні мяса. Нам трэба даперць яго да сховішча. Wonder if I can drop any of this gear. Так, ну нібы сцішэла. І гэта выдатна. Так, я вось ведаеце, пра што падумаў, ці варта нам пакінуць адзін кавалак мяса вось на гэтай прамежкавай лакацыі, дзе ніколі ў нас ежы няма. Мы ж там курпіка завалілі, але мяса з'елі адразу ж. Ёсць такое ўражанне, што варта. Бо на гэтай забруджанай зоне, хаця ежы і няма з нацягам так, але ж крышачку можна здабыць. І вось гэты 1 кілаграм, ці ён там нам моцна дапаможа. Калі мы ўсё ж такі яго пакінем тут. Мы ж усё ж такі 10 з сабой цягнем, а не 8, як я на пачатку думаў. Гэта мы ўсё ж такі ў гэтай донцы ўсё ж такі ёсць такі грунт. Мабыць, так і зраблю.
Так, у нас ще приблизно 20 хвилин струму. Ну, спадзяюся, што паспеем дайсці да сховішча, дзе мы захаваемся. І ўжо наступны стрым будзем лутаць, будзем зачышчаць, шукаць ежу. Гэта таксама важна. Таму што я памятаю, там алень быў, але і ваўкі былі нейкія. Хаця штосьці там надыбаць-то можна было, нейкія гэтыя крохі хлебныя. Man, this pack is getting kind of heavy. Так, ну пакуль усё спакойна. Гэта цешыць. Гэта вельмі добра. А тут аж на 2 кропкі куртыкаў маецца. Цікава. Так, а ведаеце, што яшчэ мне трэба? Аргос, бо у нас толькі адны кавалачак застаўся. А паколькі там нема у нас... Не, вадаёмы там ёсць. Тут хоць вадасховішча. А нічога. Мне тут шмат не патрэбна, літаральна 4, можа, нейкія. Такие аварийные, так званые, припасы. Так, 3. Там есть 4. О, прости. Так, кромкаши полетели. Адзем. Вось гэта мне не трэба.
Так, зараз у хаце што? А, нам нават не трэба заходзіць у хату, мы можам усё звонку пакінуць. І тут ще курпікі. Аж марець. Вожачак, ты жывы здаровы. Гэта выдатна. Як твае справы? Якія планы на першы стрым у новым годзе? Так і ёсць, так і ёсць. Я не з гэтых шаленцаў, якія стрымалі падчас нового года. Не, я так не умею. Давай, подзяліся планамі на 26-й. Апроч таго, што не падохнуць. Я не зусім здаровы, але жывы. Во, а чаму ты мне, дарэчы, у каментах напісаў, што ты ўсё ж такі здаровы? Я падумаў, што ты ачуняў, усё. Хвароба скончылася. Узрадваўся нават. Не пісаў, што здаровы, пісаў. Ну я так зразумеў твой каментар. Я дробны. Дробны. Цікавы тэрмін, каб апісаць свае адчуванні, свае пачуванні. Так, зараз мы дойдзем. Все ж таки один кавалашек я тут пакіну і пойдзем далей, без зупынкі. Вось тут, на ўваходзе. Хоп. Кавалачек. 1125 калорыяў. Выдатна. Давай, з'ядаем. Гэтые 1125. Запіваем гэтымі нулевымі калорыямі. Планаў ніяк вялікіх нема. Во. Вялікі-то, можа, і не будуць. Дайце пажыць спакойна. Гэта таксама добры план. Мне ён падабаецца. Я такое ухваляю, калі табе даюць жыць спакойна. Глядзіце, яшчэ курпікі, гэта ўжо трэцяя кропка. То бок тут зніклі трусы, зніклі алені, затое з'явілася вельмі шмат курпікаў. Зразумела. Так, што гэта за музыка такая? А у мяне якія планы? Слухай, ну, на фоне таго, што вось фінансавая інфармацыя спаткання, якая ў нашай кампаніі адбываецца штогод, напрыканцы гэтага году, яно прыйшло, яно не вельмі аптымістычнае, на жаль. Вось, і шчыра кажучы, яно ажно патрабуе змены нейкіх стратэгіяў, але гэтыя стратэгіі, я мяркую, што мы ўсё ж такі зменім паспяхова і яны пачнуць працаваць. Вось, і такім чынам мы з гэтай, няхай сабе пакуль яшчэ не крызы, але ўсё ж такі цяжкага становішча мы выкараскаемся, і ўсё будзе добра, і ўсё у нас пойдзе як належаць. Вось, гэта першае, што ў гэтым годзе ў нас будуць фінансавыя змены, якія прынясуць свой пазітыўны плён. Гэта што тычыцца працы. Вядома, што не хацелася мяняць працу. Так, адзін збег. Так. Ты давай. Так, адразу два. Гэта добра, што адразу два. Бок нам менш шукаць трэба іх тут. Так, там у нас ежы няма. Вось, такім чынам пра працу распавёў. То бок не планую змяняць працу, але так вось маральна ўжо рыхтуюся, што хутчэй, не хутчэй, а магчыма, верагоднасць такая стала вышэйшая за мінулагоднюю.
скажем так. Гэта першае. Па-другое, што тычыцца контенту на Ютубе. Так, ну, хай усё выйдзе добра тут. Ну так, у стратэгаў гэтых, ну. А па-другое, штосьці асабістае, ну, вядома, што не хварэць, бо, бля... А можна без снегу неяк? Ну, не хочацца зараз снегу, ён мне не патрэбны. Так, там пячоры, там дамы, то лепш у дамы, вядома, ісці. Так, у асабістым плане трэба рабіць страмы далей, як усё ідзе. Па відэа у мяне з'явіцца, я мяркую, што пачну здымаць ужо нарэшце Clair Obscur, бо гэта ўсё ж такі сюжэтная гульня году мінулага. То бок, хачу паглядзець, а што ж там такі за сюжэт. Курвы, бляха, патлатыя. Не абысці вас ніяк. І сядзяць, бляха, што ты паглядзі на гэта. Сука. Так. Давай, лук. Сука, ну ты паглядзі на яго, ну. Я до цябе дабяруся. Так, пойду серыял глядзець. Ну давай, поспехаў табе. Вось недзе тут павінен быць моя стрэлка. Так. Одна ёсць. Куды яна паляцела, другая. Во. Так, пакуль трымаемся. Мне трэба зараз запаліць вогнішча і набраць сабе паходнікаў. Вось там ужо вагончыкі ляжаць. І ў гэтых вагончыках там дамы. Так. А я ў КЦД-2 адгуляюся. Не адарвацца. Добра. Добрая гульня. Сюжет не глядзеў. Так, ведаеце што? Абезбол. Угу. Уже ветер поднимается.
Гэтыя ваўкі усе, якіх мы толькі што пазабівалі, на жаль, яны не падыходзяць дзеля таго, каб іх лутаць. Абсалютна. Як мы тут. Праз іх мы нават атрымалі магчымасць заражэннем даволі высокую. Хімічнага гэтага. Давай. Так, наперадзе каля дамоў, там былі, падаецца мне, ваўкі. Каля тых хацінак. Усе не памятаю, былі ці не былі. Памятаю, што далей за імі былі. Былі і 3, падаецца, было аж. Ці былі тут. Так, вось тут хтосьці быў, я памятаю. Пакуль на дворе дазваляе ісці, гэта выдатна. Што яна дазваляе ісці. Так. Во, выезд, значыцца, ёсць. Значыцца, шэр ёсць недзе там з правага боку. Я вось не памятаю, там нешта было для луту на гары. Вышы. Так. Ага. Сюды ходи. Давай, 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 давай. Ляха, пакуль дойдзеш до гэтага месца, куды тебе трэба. О, ще один. Та дзе ти? А вот ти. На фоні гори. Так. Хто там прийшов? Хедшот. Ну, мені подається, тут просто вже безліч гэтых хедшотів було. Комусь в бок, комусь в голову, тут навіть не глядиш, просто стріляєш. Так, тримаємося. Ось я не пам'ятаю, ці варто ісці сюди лутатися, мабуть, ёсць сенс, але у нас часу небагато. Давайте я сюди повернуся крыху пазней. Мы з гэтага пачнем наш стрим, што мы будзем лутацца па гэтых мясцінах усіх. Хадзіць, усё роўна мы зараз усіх пазабіваем. Драпежнікаў тут. Так, тут 3 было, правда? Значыцца, мы усіх забілі. І да нашага сховішча не павінна быць нікога. Можа тут толькі вось за гэтым рагом, ну, за гэтай вось купаю каменьчыкаў штосьці будзе, тосьці. Блядь, гэты гол. Вельмі кепска. Нам ще ісці ось на тую вежу.
Можем не поспеть, на жаль. Придется ось так робить покуль что. Так, Алсевич, у меня на канале вышло видео, віншую. Віншую. Калі мы не донесем походник, это будет не смяротна, але кепска. Бо ўсё ж таки там мусіць быць волк, наколькі я памятаю, каля гэтых... Ой, як ангары яны завуцца. Так, вядома, ты, бляха, мяне утвардуеш. Ой, так, нам крышачку засталося, зусім крышачку. Пакуль трымаемся, і што? Нейкія гудкі пачуліся ўжо. Так, забруджаная зона вось тут, ці будзе яна, ці не памятаю. Мне падаецца, толькі бліжэй да ангару яна будзе. Дзяўчына, трымайся. Што хочаш рабі, але трымайся. Паспрабуй не згасіць паходнік усё ж такі. А з іншага боку, правда, все равно і не перажыве гэтую ноч. Так. Нібы ваўка няма. I need to find a place to rest. Амаль дайшлі. Патрымайся, крыхушча. Ёсць. The sun is setting. It's gonna get a lot colder soon. Так, добра. Тут мы ператрываем, але ж бочкі няма, правда ж тут? Металлобрухт сюды. Ложек наверсе, правда? Ложка нема увогуле тут. Бач, фотокартка ёсць. Так, усё знайшлі. Штаны. Яны ж нагавіцы. Так, ну мы дайшлі. Гэта цудоўна. Мы зараз тут хуценька агледзімся. Мяса трэба скінуць. Так. Вось так зробім. І кінем таксама сюды. Гэта наша база. Тут мы будзем жыць. Вось так. Усё наша ежа тут. Дровы тут. Цікава, навошта яна спрабуе дровы пакласці зверху на пліту. Так, тут ні халеры не было. На мой вялікі жаль, так. Правады хай будуць.
Так, тут что мы можем зрабіць? Так же. Смажаныя дровы, ну. Плюс-мінус, штосьці падобнае. Так, усё, мне трэба толькі... Вось гэтае зараз, паколькі яно мне не патрэбна абсалютна. Каб яно займала плошчу будь-якую. Хвілінкі знішчаць. Нават калі паходнік у нас знішчыцца, нічога кепскага не адбудзецца. Ага, гэта нам трэба будзе. Магчыма. Так, крэсла. Сюды ўсё. О, ты глядзі. Гадзіннік можна сабе нават у кішэню пакласці. Так, а адсюль... Тут дзве палічкі у нас ёсць. Давай мы гэты стол уніз зацягнем. Просто каб было месца, на якім штосьці ставіць можна. Усё. Вось такія справы. Так. Давай лягаць спаць. Тут у нас цёпла ж, правда? Так, тут у нас цёпла. Мы не абшукалі. Ну, і гледзячы на тое, што тут нічога няма, то яно таго не было вартае. Так, на гэтым мы скончым. Лягаем спаць. Я разумею, што зараз, магчыма, будзе паўночнае зянне, бо мы толькі з'явіліся на гэтай локацыі. Так, це мод якісьці ты можаш коробкі насіць скрыні. Гэта не зусім мод, гэта было абнаўленне ў канцы мінулага году. А у нас што, зяня няма? Нема. Вельмі дзіўна, што няма зяння. Праз тое, што... Абнаўленне гэтае дало магчымасць рабіць базу, рабіць мэблю, шмат чаго. Гэта мы будзем рабіць на стрымах, дарэчы. Так, ці мы можам? Вады мала, но калі што мы сабе напарым вады. Так, спім да ранку. Завіруха не сунімаецца ніяк. Усё, краху ёсць. Так, усё. Гэта было апошні. Мы на наступным стрымы будзем тут лутацца і шукаць зянне. Вось. А праз тое, што, дарэчы, дрымерка, што ў гэтай гульні далі такую магчымасць, нам жа далі яшчэ, паколькі мы можам вырабляць мэблю і ўсё такое, то далі магчымасць перастаўляць мэблю. Мы яе можам як знішчыць, так і проста перасунуць кудысьці. Вось бачыш тут. Нават вядро. Давай. Кава-машына. Ну давай. О. А яна тут стаіць. Вось такія справы. Усім велічэзны дзякуй за прагляд і падабайкі, падпіски, калі хто не падпісаны. Мы з вами побачымся у панядзелак, хутчэй за ўсё. Вось, не абяцаю, але... у панядзелак на звычайным стрымы. Сёння ўвечары разам з ВРВ будзем гуляць у Голстеркон, там штось такое, брейкпойнт. На твічы мы зараз пабяжым у рэйд. Да каго? Шаграэль і Ралев. О, Шаграэля мы не рэйдзілі. Значыцца, да яго. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Мы з вами побачымся ўвечары яшчэ. Усім пакуль, добрага дня. Сёння працоўны дзень, калі хто не ведае.
Ну, калі, адпаведна, вы не на вакацыях знаходзіцца. Ну, калі на вакацыях, то я вам заздрошчу. Усім пакуль.